Усе цярпілы, у нашым рэгіёне усе цярпілы былі. Я абажаю этой размовы ці з літоўцамі, ці з якімі-нибудь латышамі, палякамі. О, вы там пастаянна сядзіце, не вылазіце. Пардон, а вы калі атрымалі незалежнасць? Вы атрымалі ў 91-м годзе. Таксама, як усе атрымалі іншыя. Чаму вы, напрыклад, не атрымалі незалежнасць, палякі, умоўна кажучы? Ну, у 75-м годзе. Або нават у 81-м, калі ў іх салідарнасць там нарадзілася, мільённыя пратэсты, Гданьск, Валенса. Ну, яны ж тады не сталі незалежнымі, свабоднымі. Ще горш стало, у іх военное становішча вялі, і стало так само, як цяпер у нас. У нас цяпер абсолютно польскі узор сярэдзіны 80-х. Все закатали. Солідарнасць, которая мела мільён людзей у 80-х годах на пачатку, яна скукожилася до 10 тысяч. І свае дзяржавы, краіны, напрыклад, на пачатку мінулага стагоддзя у Европе, атрымвалі у той самы час, у 18-м годзе. Чаму яны не атрымалі на 5 гадоў раней ці 7? Таму што вайна была першая сусветная, імперыі зніклі, і на іх руінах паўсталі новыя дзяржавы. 90-е гады перамены. Все тое самае. Просто правильно трэба скарыстацца сітуацыяй, которая ёсць, каб былі падрыхтаваныя эліты, которые гэта выкарыстаюць.